Глава 3. Короткая песня про сны, обуджэнне и шторм. Тыя 2 дні, што заставаліся да нядзелі, ён правёў быў тумане. Ён сам не чакаў, што выпадковая сустрэча народзіць у ім такую шчаслівую, напятую, як струна, трывогу, такое хвалюючае, дзіўнае чаканне. І гэта было вядома не таму, што чакала жанчына. Яна яго не чакала, ды і не магла чакаць, а таму, што наперадзе былі шляхі, змены, метры джунгляў і спадзявання на тое, што яму стане лягчэй. Нават страшныя начныя кашмары не так катавалі яго. Тое, што адбывалася ў дзень, таксама было падобна на сон. Ён адчуваў прыблізна тое, што, відаць, адчувае рыба-поўня. Ёсць такая. Сапраўды круглая, як поўня. Плысці сама з гэтай прычыны амаль не ўмее. Марскія цёплыя плыні нясуць яе то пад сонцам, то пад зорамі, і яна лянотна марыць аб нейкіх невядомых залатых краінах. Часам яна адчувае, што ўзнік менавіта той вецер, што аднясе яе ў гэтыя краіны. Тады яна выстаўляе з вады вялізны, як ветразь, плаўнік, ловіць ім вецер, і той нясе яе да пальмавых астравоў, да вясёлкавых каралавых рыфаў, у шчасце, і ласкава цалуе, песціць яе добрая плынь. І Севярын адчуваў, што і ён, як рыба-поўня, марыць аб незвычайным, аб крывавых захадах, аб хатках уваходу, якія заплялі ліяны, аб вячэрнім дыме ачага, аб кімсьці, з кім можна глядзець на агонь. Акіян жыцця нёс яго невядома куды. Абуджэнне было кепскае. У нядзелю Будрыс напхаў цяжкі рюкзак, рушыў на 3-й прычал і даведаўся там, што катэра спадзе сёння не было і не будзе, а іншым чынам дабрацца туды нельга. Чакаць яшчэ тыдзень — гэта было нясцерпна. Ён пераконваў сябе, што гэта ён проста настроіўся на сённяшняе падарожжа, і ён ні за што не прызнаўся б нават сабе ў сапраўднай прычыне свайго адчаю. А прычына была тая, што ён абяцаў прыехаць. Прычына была тая, што за гэты тыдзень жанчына магла перабрацца некуды ў другое месца. Яна не цікавіла яго, але нетры, куды ён хацеў забрацца, шмат страцілі б у ягоных вачах без яе. Душу, водар, радасць, святло. Усё ж знаёмы чалавек, шмат ведае, добра было б хадзіць з ёю па тайзе, слухаць, глядзець. А там прыедзеш, чорт яго ведае, што яшчэ там за людзі, ці захочацца ісці з імі, ды і ці захочуць яны. Будрыс у апошні час цяжка сыходзіўся з людзьмі, таму, не ведаючы, як памагчы сабе ў сваёй бядзе, Севярын пайшоў на сліп шукаць Паўлава, а раптам нешта параіць. Васіль сапраўды быў у пуні, так ён называў зімовае памяшканне для яхт, стаяў ля сваёй шафы і перапранаўся ў чорны вячэрні гарнітур. Пуня была для яго другім домам. Агледзеў грубыя чорныя севярынавыя нагавіцы, каменнай цвёрдасці марскія чаравікі, клятчастую чырвоную з чорным каўбойку, рюкзак, свіснуў. Кліча муза вандраванняў. Севярын Байтрук выправіўся шукаць экспедыцыю Ливингстона. Из дальних странствий возвратясь, какой-то дворянин, а может быть и князь, не поясничай, — стомленно сказал Будрыс. У военторгу купил? Ну, а я хотел тебя с собою запросить. У Верочки танцы, шарики за ролики, все наотворот. Да что с тобой? А что? Павлов начаплял Линкольн. Да и выгляд таки нібы ты. А ну, рассказывай. Северин рассказал. Ясно, — сказал Павлову. Северин Бахрым мели ласку закахаться. Ты что море трымаешь и сушу нерухомо тонкой рукой. Кинь. Слово гонору даю. Якое там каханне? Нязручно. Слово дзяўчыне даў. Палічыць захлуса. А мне якая справа, калі мяне выпадковая знаёмая захлуса палічыць?
Празрыстыя, наіўна-сінія вочы глядзелі ў бок. Паўлаў думаў. Але язык яго мянціў, нібыта незалежны ад мазгоў. А эліта джунгляў, сын неба імкнецца, я цалую зяніцы твае, каб мяне не забыла ніколі. Міжзорны вандроўнік занадта лёгка згаджаецца на хао. Па-марсіянску азначае сыход. Я суджаю на яго сваю каханую. Ды даю табе слова гонару, што ні аб якім такім і не думаў. Голас у Северына затрымцеў. Васіль уважліва глянуў на сябра, уздыхнуў і пачаў здымаць Лінкольн. Распранайся. Загортвай транты ў брызент, поплывем. Ты што? Казалі, шторм можа быць. Ну і штармяга, сказаў Паўлаў. Друг заўжды саступіць гатоў, месца ў шлюпцы і круг. Я не поеду. Тады я дастаўлю замест цябе рюкзак, ёй нават цікавей будзе. А Вера? Я ж ведаю. Нічога ты не ведаеш. Вера побач, не бачыў я гэтых танцаў. Слухай, сукін ты кот, ты будзеш рыхтавацца, нам нельга марудзіць, сапраўды трапім у шторм, і стане плакаць моя маладая любоў. Яны спусцілі яхту на ваду. Васіль прытрымаў яе ля прычала, каб сябра мог скончыць, і толькі ўжо калі яны адчалілі, сказаў, гэта больш важліва. Сур'ёзнасці ў яго хапіла толькі на гэтыя словы. Не загінула яшчэ каханне, гарачэй і мацней, чым Рамеа Джульетту. Пры такой справе цікава, чаму нашыя вышэйшыя навучальныя установы пастаўляюць спецыялістаў, а не сыравіну для могілак. Я разумею вас. Я праўнук жандарскага палкоўніка, сасланага за каханне, праз буры і змрок на каханне агонь, клоцікаў трэск і кітоў плеск. Балаболка ты, сказаў Будрыс, ты просто звычайны паршывы балабон. Ветер напоўніў ветразь, яхта поляцела, нібы пушчаная з цецівы страла. «Слухай каманду», — сказал Павлов, — «ты доклый восьминог, якога выкинула цунами. А ну на борт!» «Ёсть, сэр!» «Ёсть, сэр!» «Колючую живородку акулу табе ўзад, усе 125 сантиметров яе колючак, протухлая морская капуста. А шторм будзе. Добра, калі паспеем схавацца за востраў Рагвольд. Але ж адтуль яшчэ... Я не павязу вас далей, вы, сіні краб. Топіцца разам, маё сяброўство не заходзіць так далёка. Адкінься, ёсць, сэр!» Сапраўды было падобна, што збіраецца на шторм. «Я завязу вас на Рагвольд і выкіну там, як сапсуты ўлоў. Сёння ў мяне быў капітан малога рыбалоўнага сейнера Іван Непіпіва, запарожскі казак». Сінія бясстрашныя вочы глядзелі на пагрозлівы захад, што абяцаў небяспеку. Рыбалоўная фірма Непіпіва энд Карпарэйшн, калені ў трапанках, дно ў ахоцкіх крабах. Заўтра ён павінен быў ісці якраз на Тыгравую. Я ўспомніў і падумаў, што ён можа даставіць туды гэты мех з сухапутным смеццем, а я перачакаю на востраве. Калі яны выйшлі з заліва ў мора, Будрыс адчуў трывогу. Мора было ўсё грыфельнае, уздыбленае, усё ва ўзвёртах і закалупінах, як кракадзілава скура, і над гэтым графітавым морам далёка ляжалі ліловыя, як слівы на блюдзе, астравы. У гэтае змрочнае мора сядала трывожнае сонца. Будрыс нічога не разумеў у мастацтве ваджэння яхтаў, але тут нават ён адчуў нешта дзіўнае і рызыкоўнае у паводзінах сябра. Паўлаў нібы лавіў нядужа спрыяльны вецер і ішоў зігзагамі, галсамі гэта называецца, ці як. Часам на гэтых паваротах яхта ледзь не чапляла ветразем за хвалю, і тады яны ўсім цяжарам навальваліся на ўздыблены над пучыною борт. Але ж затое яна і ляцела. Такога шалёнага лёту Северыну ніколі не даводзілася бачыць у жыцці. У водаваротах, у кіпенні пены, у ветры моцна давала ў дно вада. «Выціскаеш усё, што магчыма?» — спытаў Будрыс. Паўза. «Вельмі баюся», — нечакана сказаў Васіль. «Будзе шторм вялікі, а нам яшчэ гадзіны 3 хады. Вярнуцца позна і сорамна».
Вода ля бартоў была больш гучная, чым наводдаль, потокі яе ляцелі на людзей. «Дякуй, браце», — сказаў Северын. «Сэр», — праз зубы сказаў сябр, «дякуй, сэр». Дзіўна было бачыць над гэтым узбунтаваным страшным морам спакойнае неба і далёкія сопкі берага, над якімі вісеў радок бялюткіх хмар, як паралельна вісячая мантыя з гарнастая, як стужка, што змяшчалі ля верхняга абрэзу старажытны гравюр. Так і хацелася напісаць на ёй, што менавіта намалявана на гэтым пейзажы. «Давай, милая, давай, любенькая, ну-ну», праз зубы цадзіў Васіль, «кальмары і зубастыя кіты, баўтрамей, тюлень Акіба. Калі не пашанцуе, калі пераколіць, яхты не кідай, трымайся за яе, тады знойдуць. Яна як канаючая чайка, а чалавечая галава на вадзе, тьфу, плявок, вялікі шкляны кухтыль ад мярэжы, чуеш?» Сонца ў свінцовым захадзе было ўжо як чырвоны мазок, і гэты яго апошні позірк быў невымоўна журботны і дзікі. Спусцілася цемра, лявей недзе далёка міргаў маяк з роўнымі інтэрваламі, і ў мірганні таксама былі трывога і папярэджанне. Будрыс не памятаў, як мінулі наступныя гадзіны. Пару разоў іх ледзь не перакуліла. Мокрыя, аслепленыя цемрай і вадой, яны рваліся наперад амаль толькі па зорах. І страшна было падумаць, што зоры вось-вось заснуе чарада хмар, што напаўзала з поўдня. Яхта калацілася ў бязмежным моры, як мятуліца падзёнка, і, здавалася, шансаў на жыццё ў яе не больш, чым у мятуліцы. І ўсё ж яна адчайна змагалася за жыццё. Калі вецер раптоўна сціхнуў, Будрыс не адразу зразумеў, што ўсё скончана, што яны ў бяспецы, што гэта востраў Рагвольд прыкрыў іх ад шторму сваім скалістым целам. Ён проста бачыў контур вострава. Востраў ляжаў у моры, як кіт. Гарэлі ў гэтага кіта вочы, два агеньчыкі на самым беразе, а над галавою, нібы скінуты кітом фонтан вады, струменямі клубіўся Млечны шлях.